Да чаго рыхтуюцца ў Менску? Мужчынам прызыўнога ўзросту маюць абмежаваць выезд з-за мяжу. Пра гэта падае арганізацыя былых сілавікоў «Белпол» са спасылкай на ўласныя крыніцы ў Міністэрстве абароны. Новыя правілы могуць увесці пад прыкрыццём клопату пра нацыянальныя інтарэсы краіны. Вітаю ў аб'ектыве. Сергей Пацасонны, адалей у выданні. Дзяржава шукае, як выцягнуць грошы з бізнесу. Гэтым разам удараць па замежных кампаніях з краінаў, якія рэжым называе недружалюбнымі. Грошы з бізнесу ад сваёй дзейнасці пакідаць унутры краіны ў Беларусь, нават калі для такіх кампаній гэта можа быць і эканамічна немэтазгодна. Дзіркі ў санкцыях. Цэнтр бюро медыа распавядае пра схемы, як цяжкавікі трапляюць з еўразвязу ў Расею праз Беларусь. У гэтым схемах па выходзе санкцый задзейнічаны пасярэднікі з Беларусі. І ўвага, усплёск захворванняў на адзёр і коклюш у Беларусі. Разбіраемся ў прычынах і шукаем парадаў. Ёсць верагоднасць наступстваў вельмі непрыемных, якія могуць доўжыцца ўсё жыццё. Замежнаму бізнесу прыгатавацца. Дзяржава шукае грошы і прыдумляе механізмы спагнання. Спачатку назвалі краіны недружалюбнымі, а цяпер для стваральнікаў кампаніяў з гэтых краінаў усталявалі гадавы ліміт на выплату прыбытку і дывідэндаў. 80 тысяч базавых велічыняў у рублях ці эквіваленце. Парушэнне правоў і правілаў вядзення бізнесу, скажаце вы? Не, абарона саўмінам нацыянальных інтарэсаў, кажуць яны. Ацаніла шкоду новай захады Юлія Цяльпук. Мэта кожнага бізнесу атрымання як мага большых даходаў. Лукашэнкаўскі савет міністраў вызначыў столь у гадавых выплатах прыбыткаў і дывідэндаў для кампаніяў, стваральнікі якіх належаць да спісу так званых недружалюбных краінаў. Калі сума выплачаных на працягу календарнага года прыбытку і або дывідэндаў перавышае ў сукупнасці на ўсіх замежных удзельнікаў уласнікаў маёмасці рэзідэнта 80 тысяч базавых велічынь або эквівалент гэтай сумы ў замежнай валюце па афіцыйным курсе нацыянальнага банку. З 24 красавіка максімум выплатаў кампаніяў будзе складаць 3 мільёны 200 тысячаў рублёў. З затрыманнем часткі капіталу сутыкнуцца толькі тыя бізнесы, якія маюць высокія прыбыткі. Кампаніі фактычна, так бы мовіць, заахвочваюцца, але гвалтам на безальтэрнатыўнай аснове грошы з бізнесу ад сваёй дзейнасці пакідаць унутры краіны ў Беларусь, нават калі для такіх кампаній гэта можа быць і эканамічна немэтазгодным. Ад 1 чэрвеня стаўкі падатку на даходы 12 і 15% будуць прымяняцца замест ранейшай гнуткай ад 0 до 15%. А ад 1 красавіка пастановою нумар 164 урад ужо павялічыў падатак на дывідэнды замежных арганізацый з заходніх юрысдыкцыяў. Ён вырас з 15 до 25%. Намаганне дагнаць поезд, які ўжо даўно за гарызонтам. Таму што калі яны ўводзілі гэты спіс, было зразумела, што людзі, якія разумнейшыя за іх, ну, гледзячы на гэта, будуць выводзіць грошы. У тым ліку будуць выводзіць грошы праз такой механізм, як дывідэнды, праз займы, пра ўсе астатнія механізмы, аб якіх добра ведаюць прадпрымальнікі. Але спахапіліся чыноўнікі толькі праз 2 гады. Уведзеныя Менскам у 22 годзе контрсанкцыі спачатку датычылі 190 кампаніяў, якім забаранялася адчужаць свае актывы і мяняць кіраўніцтва. Потым забралі таксама права выходзіць з бізнесу без дазволу ўладаў. Чорны спіс пашырылі да 1849 рэзідэнтаў. Усе яны з краінаў, якім рэжым вырашыў адказаць контрсанкцыямі ад Еўразвязу і ЗША да Новай Зеландыі і Лихтенштейну. Никто ничего не продаст с иностранным капиталом, это будет национализировано. Вот и все. Так і сталася. Сярод апошніх адбыўся рэйдарскі захоп кампаніі SolarLand, якая займалася генерацыяй сонечнай энергіі. Лукашэнкаўскі служака, цытата, Дмітрый Баскаў, імаверны новы уласнік гіганцкай сонечнай станцыі ў Чэрыкаве, напісала наша Ніва. А як выжываюць іншыя? Некаторыя, як, напрыклад, кампанія Штадлер,
вытворцы цягнікоў скарацілі бізнес да мінімума, захоўваючы пры гэтым сваю прысутнасць. Такая кампанія, як, напрыклад, польскі CDRL, былы ўласнік бусліка ў Беларусі, фактычна спісалі актывы, скарысталіся страхоўкай экспартнай агенцыі, у прыватнасці Кукі у Польшы, фактычна пакрыўшы свае палітычныя рызыкі, якія яны бралі на сябе, уваходзячы на рынок Беларусі. Выбіраюць не Беларусь некаторыя інвестары з сяброўскіх Лукашэнку краінаў. На ўласнае жаданне заходзіў і на ўласнае пакінуў Беларусь буйны арабскі інвестар Мухаммед Алі Аль-Абар, вядомы будаўніцтвам найвышэйшага будынку свету Бурдж-Халіфа. У Менску будаваў шматфункцыйны комплекс «Паўночны бераг». Мы разумеем, што гэты самы арабскі інвестар, калі ён падпісваў гэтыя дамовы, калі ішла справа аб тым, што будзе гэта вялікае будаўніцтва, гэта было яшчэ до 2020 года. Гэта былі такія рашэнні, якія тады перспектыва ў Беларусі выглядала зусім па-іншаму. Сённяшняму інвестыцыйнаму клімату ў Беларусі забудоўнік абраў сербскі, дзе будзе рабіць праекты разам з зяцем Дональда Трампа, Джэрэдам Кушнерам. Юлія Цельпук, Белсат. Нямірны атам, а з ім усе наступствы ды пагрозы. Беларусь рыхтуецца прыняць ядравыя боегалоўкі. Аб'яднанне сілавікоў «Байпол» апублікавала звесткі пра тое, што адзін з камандзіраў 116-й штурмавой авіяцыйнай базы ў Лідзе мінулой вясною выязджаў у Расею. Там нібыта вучыўся працаваць з ядравымі боепрыпасамі, а пасля перадаў гэтыя веды камандзірам падпарадкаваных яму групаў. Паводле «Байполу» цяпер сярод вайскоўцаў уходзяць чуткі пра тое, што маюць прыбыць ядравыя боепрыпасы з Расеі. Для іх размяшчэння аднаўляюць пустыя ангары на тэрыторыі лідскай базы. Носьбітамі ядравай зброі могуць быць самалёты Су-25, якія ўжо ёсць на базе. І яшчэ адна шпілька ў прадпрымальнікаў. Зарэгістраваць ІП у Беларусі з 1 кастрычніка здолеюць не ўсе. Частцы ўжо існуючых дробных бізнесоўцаў дазволяць працаваць толькі да 2026 года. Адпаведны закон падпісаў Лукашенка. Раней дакумент ухваліў ягоны парламент. Згодна з законам ад прадпрымальніцкай дзейнасці весці справу дазволяць толькі тым прадпрымальнікам, чый від дзейнасці увойдзе ў спіс Савету міністраў. Урад абяцае зацвердзіць яго сёлета да 1 ліпеня. Новыя ІП з дзейнасцю па-за гэтым спісам перастануць рэгістраваць з 1 кастрычніка. Частка індывідуальных прадпрымальнікаў мусіць да канца 2025 года стварыць юрыдычныя асобы паводле спрошчанай сістэмы або згарнуць дзейнасць. А цяпер ужо адвечная песня пра вялікія санкцыі і яшчэ большы іх абыход. Цяжкавікі з еўразвязу трапляюць у Расею праз Беларусь. Схема працуе, беларускія пасярэднікі зарабляюць, апавядае каманда журналістаў расследавальніцкага цэнтру «Бюро Медыя». Яны знайшлі доказы, што беларускія кампаніі, пасярэдніцы зарабілі такім чынам прынамсі $60 мільёнаў. Аліна Скрабунова. Новенькія цягачы Mercedes-Benz, Volvo, DAF ды іншыя масава пераганяюцца з еўрапейскіх краінаў у Беларусь, каб пасля трапіць на расійскі рынак. Гэта злачынная дзейнасць, сцвярджаюць журналісты расследавальніцкага праекту «Бюро Медыя». Бо пасля паўнамаштабнага ўварвання Расеі ва ўкраіну еўразвяз забараніў прадаваць свае цяжкавікі ў Расею і Беларусь. Напрыклад, еўрапейскі цягач афармляюць на продаж у Казахстан. Бо Казахстан не знаходзіцца пад еўрапейскімі санкцыямі. Машына перасякае мяжу, там, напрыклад, польска-беларускую альбо літоўска-беларускую, і далей проста гэты груз перанакіроўваецца замоўшчыкам, пастаўшчыком тавара з Казахстана на Расію. Паводле расследавальнікаў, у схеме незаконных даставак цяжкавікоў з еўразвязу ў Расею задзеяныя беларускія кампаніі. Лідарамі гэтага рынку журналісты бюро называюць «Аўтобай-лізінг», «НМП Лагістык» і «Белшин Гандаль-сервіс». Бенефіцыяр апошняга Владзімір Сержанович не лічыць такія пастаўкі абыходам санкцыяў. Мы не працуем з еўразвязам. Мы працуем унутры Еўразійскага эканамічнага саюзу. Там гэтыя машыны перамяшаюцца свабодна. Там няма абмежаванняў. А як яны туды заехалі, хрен яго ведае.
Паводле бюро медыа, беларускія кампаніі-пасярэднікі летась даставілі з Беларусі ў Расію больш за 600 цягачоў на 60 мільёнаў долараў. Без пасярэдняй сувязі гэтых кампаніяў з рэжымам Лукашэнкі расследавальнікі не знайшлі. Гэта ўсё прыватныя фірмы, якія летась значна павялічылі сваю выручку і чысты прыбытак. Выйсці на іх удалося дзякуючы звесткам расійскай мытні. Мы па гэтых мытных дадзеных бачым, якія менавіта кампаніі, у якіх аб'ёмах вывозілі еўрапейскія грузавікі з Беларусі ў Расію. Мы таксама прабілі він-коды некаторых грузавікоў. Оказваецца, гэтыя машыны да таго, як патрапіць у Расію, былі у Літве, і з Літвы іх быццам бы вывозілі ў Казахстан. У папярэднім расследаванні журналісты бюро медыа даводзілі, што такую схему для абыходу санкцыяў выкарыстоўвалі беларускія і расійскія кампаніі для перагону з еўразвязу люксавых легкавікоў. Кіраўнік НАУ Павел Латушка перадаў гэткую інфармацыю адмысловаму спавяшчальніку ЕС у справе санкцыяў. І ўжо праз 3 месяцы Літва і Польшча пачалі спыняць люксавыя аўтамабілі на мяжы з Беларуссю і адпраўляць іх на дадатковае правяранне. І сам Еўрапейскі Саюз і канкрэтныя дзяржавы вядуць расследаванні фактаў абыходжання санкцый, шукаюць гэтыя дзіркі, якія дазваляюць абыходзіць санкцыі. Таксама мы, як дэмакратычныя сілы, народнае антыкрызіснае ўпраўленне, іншыя ініцыятывы, якія працуюць сярод дэмакратычных сілаў Беларусі, прадстаўляюць адпаведныя звесткі і доказы, на падставе якіх і прымаюцца таксама нацыянальныя і еўрапейскія рашэнні. 12 красавіка Еўразвяз увёў крымінальную адказнасць за абыход санкцыяў. Цягам гэтага года краіны-сябры ЕС маюць імплементаваць гэтае рашэнне ў сваё нацыянальнае заканадаўства. Але фактычна такія справы ўжо ёсць. Такія крымінальныя справы, па нашай інфармацыі, ідуць у некалькіх краінаў членаў Еўрапейскага Саюза. Гэта тычыцца, напрыклад, з падробкай, фальсіфікаваннем дакументаў, неправільным мытным афармленнем дакументаў, якія менавіта накіраваны на тое, каб абыходзіць санкцыі, але прымяняюцца артыкулы не за абыходжанне санкцый, а за фальсіфікацыю, напрыклад, дакументаў. Найбліжэйшым часам Еўразвяз разгледзіць чарговыя эканамічныя санкцыі супраць афіцыйнага Менску. Прапануецца забараніць экспарт у Беларусь шэрагу тавараў для авіяцыйнай, аэракасмічнай, нафтагазавай прамысловасці, забараніць уезд у Еўразвяз прычэпаў і паўпрычэпаў на беларускіх нумарах і пашырыць забароны для фінансавага сектару Беларусі. Аліна Скрабунова, Белсат. І пра бурнае палітычнае жыццё дэмакратычных сілаў. Ажно 13 выбарчых спісаў, а ў іх ажно 280 чалавек. Крышку больш за месяц да выбараў у каардынацыйную раду. Беларусы маюць абраць 80 сябраў, а пакуль выбарчая камісія спраўджвае ў межах сваёй кампетэнцыі звесткі, пададзеныя ў спісах. Да нас ужо усе выбарчыя суб'екты, усе 13 спісаў накіравалі свае праграмы. У нашай кампетэнцыі не ўваходзіць ацэньваць гэтыя праграмы, то бок іх змест. Мы ацэньваем іх наяўнасць. Па сутнасці, усе спісы выканалі свае гендерныя квоты. Што тычыцца левых ці правых, тут я не бярусь гэта ацэньваць. Прэс-служба каардынацыйнай рады паведаміла пра спісы «Солидарность, закон и правопорядок», «Незалежные белорусы», «Краина для жыцця», «Команда Латушки и рух за свободу», «Блок Прокопьева-Ягорова», «Европейский выбор», «Воля», «Наша справа», «За годнасць беларусак», «Моладзевы наступ», «Голас дыяспараў», «Адзінства па-над межамі» і «Хопіць баяцца». З 25 красавіка пачнецца агітацыя кандыдатаў на чальцоў каардынацыйнай рады. Выбары пройдуць з 25 да 27 траўня. Літоўскія палітыкі прагаласавалі. Абмежаванняў у колькасці паездак на радзіму для беларусаў не будзе. Гэтага дамагаўся камітэт нацыянальнай бяспекі, Сейм не падтрымаў прапановаў. 1,5 миллиона разов пересечения границ. И наши службы не в состоянии делать свое дело, и они уже 3-й год говорят о том, что нужно как-то ограничить этот поток. И поэтому появился этот законопроект, которого не поддержали здесь в Сейме. Ну, мы будем в комитете работать, думать, что нам предпринять. Я голосовал против. Я думаю, что есть службы, есть возможность контролировать.
и дополнительные проблемы, которые создаются, но не соответствуют элементарным человеческим отношениям. Раней камітэт нацыянальнай бяспекі Сейму Літвы прапанаваў дазволіць беларусам наведваць Беларусь не часцей як адзін раз на 3 месяцы або раз на год. Парушэнне абмежаванняў пагражала б пазбаўленнем часовага віду на жыхарства. Затое, каб абмежаваць беларусам паездкі ў Беларусь адным разам на 3 месяцы, выказаўся 41 дэпутат Сейму, супраць 37, устрымаліся 39 чальцоў парламенту Літвы. За дазвол наведваць Беларусь адзін раз на год прагаласавалі 20 сябраў Сейму, супраць 47, устрымаліся 45 дэпутатаў. Яшчэ больш падтрымання для Украіны. Прэм'ер Вялікай Брытаніі і генеральны сакратар НАТО наведваюць Польшчу. Кіраўнік ураду Злучанага Каралеўства аб'явіў пра вялікі пакет дапамогі для Кіева. З падрабязнасцямі Вітаў Сеўчык. Дапамагчы ўкраіне ўзмацніць бяспеку Еўропы. У Варшаву прыбылі прэм'ер-міністра Вялікай Брытаніі Рышы Сунак, а таксама генеральны сакратар НАТО Йенс Стольтенберг. Госці сустрэліся з брытанскімі вайскоўцамі, якія служаць цяпер у Польшчы, пасля чаго накіраваліся ў канцылярыю польскага прэм'ера. Мы абмяркоўвалі бяспеку Польшчы, Злучанага Каралеўства і Еўропы. І ў відавочным кантэксце, таму што за нашай мяжой ідзе вайна. Вядома, мы размаўлялі пра ўзмацненне нашай супрацы. Вялікая Брытанія вырашылася на найбольшы пакет вайсковай дапамогі ўкраіне. У прыватнасці, Лондан перадасць Кіеву 60 катараў, 1600 ракетаў, у тым ліку Storm Shadow, 160 машинаў, Хаскі, 162 бронемашыны, 78 пазадарожнікаў і 4 мільёны дробнай амуніцыі. Цяпер час ісці наперад, і я анансую дадатковыя паўмільярда фунтаў дапамогі ўкраіне на падтрыманне ўкраінцаў на полі бою і ўзмацненне абароны ад бяздумных расійскіх бамбардаванняў. Генеральны сакратар НАТО Йенс Стольтенберг падкрэсліваў, што дапамога заходніх дзяржаваў Украіне не з'яўляецца нейкай міласцінай, бо гэта крокі на ўзмацненне уласна еўрапейскай бяспекі, бо Украіна аслабляе Расію і ейныя магчымасці. Пакуль еўрапейскія палітыкі сустракаюцца ў Варшаве, Масква працягвае сваю агрэсію супраць Украіны. Толькі сёння ў Адэсе ад абстрэлаў дронаў «Шахед» пацярпелі 9 чалавек, у тым ліку 4 дзяцей. У Дняпроўскім раёне пацярпелі 4 асобы, 1 чалавек паранены на Мікалаеўшчыне. Эксперты падкрэсліваюць, Украіне надзвычай патрэбныя дадатковыя сістэмы супрацьпаветранай абароны. Выданне Bloomberg са спасылкай на свае крыніцы сцвярджае, што Нямецчына просіць ЗША перадаць Украіне дадатковы комплекс «Пэтрыёт». Раней у суботу Палата прадстаўнікоў ЗША нарэшце ухваліла пакет дапамогі Украіне на $61 мільярд, тым самым пераламіўшы стагнацыю, якая цягнулася некалькі месяцаў. Амерыканскае рашэнне можа даць імпульс на выдзяленне больш актыўнай дапамогі Украіне і іншымі дзяржавамі. Вітал Ціўчык, Белсат. Застаемся ў замежжы. Авіякатастрофа ў Малайзіі. У паветры сутыкнуліся 2 вайсковыя верталёты. Яны бралі ўдзел у рэпетыцыі вайскова-марскога параду ў гонар 90-годдзя каралеўскіх марскіх сілаў. Загінулі ўсе 10 чальцоў абодвух экіпажаў. Парад планавалі на 27 красавіка. Падчас рэпетыцыі параду ляцела верталётная група. Шруба адной з машынаў закранула другую, што ляцела побач. Пасля гэтага верталёты упалі. Адзін на стадыён вайсковай базы, другі ў басейн спартовага комплексу. Прычынаў катастрофы пакуль не называюць афіцыйна. Вяртаемся ў Беларусь. Адзін дэлегат, 3 сілавікі. Рэжым рыхтуецца да гэтак званага усебеларускага народнага сходу. Напярэдадні пачатку падвышаныя захады бяспекі. Міліцыя, унутраныя войскі, КДБ, а таксама служба бяспекі Лукашэнкі. Сход нібыта народны, але плануе чамусьці бараніцца ад народу. Александр Дегтяров. Все вооружены. Понимаете, все вооружены.
Собираемся во Дворце Республики, ВНС проводим. Внешнее кольцо, на площадь никто лишний не зайдет. Стоят люди военные, внутри жесточайший контроль. Гэтак бяспеку падчас так званага ўсебеларускага народнага сходу бачыць Лукашенко. Напярэдадні ж з'езду асабовы склад сістэмы МУС перавялі на ўзмоцнены варыянт нясення службы. На ахову 1200 дэлегатаў прыцягнуць 3000 міліцыянтаў і салдатаў унутраных войскаў. Личный состав ориентирован на незамедлительное реагирование и пресечение нарушений законодательства о массовых мероприятиях. Любой информации, содержащей угрозу безопасности, в том числе в отношении делегатов собрания, милиционеры дадут правовую оценку. Это вообще, конечно, сведчыць про вот такое милитарное успрыняцце УНС режимом, як, в принципе, мы бачили и было и з апошнімі парламенцкімі мясцовымі выбарамі, калі ўсё гэта ўспрымаецца не як палітычная падзея, а як некая вайсковая спецаперацыя, ад якой, адпаведна, сілавікі бачаць толькі пагрозы. Пра рэжым спецаперацыі сведчаць і захады, якія робяцца для аховы дэлегатаў. Ужо само іхняе прыбыццё ў сталіцу адбудзецца па раней прапрацаваных маршрутах, а месцы пражывання ўдзельнікаў сходу возьмуць пад кругладзённую ахову. Рэжым ён сам дэманструе, што УНС і як і іншыя яго псеўдадэмакратычныя, імітацыйныя інстытуты, што гэта ўсё не падтрыманае народам, а адбываецца фактычна так толькі вось пад зброяй, пад аховай сілавікоў. Гэта, в прынцыпе, дэманструе вось гэты несапраўднасць увогуле самога УНС і тое, што нічога агульнага з народным гэты сход не мае. Згодна з Міністэрствам унутраных справаў, для бесперапыннага адсочвання абстаноўкі задзеюць рэспубліканскую сістэму маніторынгу грамадскай бяспекі. У дні сходу актывізуюцца мабільныя групы і групы хуткага рэагавання. Акрамя 3000 працаўнікоў МУС, для аховы трэба чакаць і іншых сілавікоў. Гэта будзе і КДБ, і ААЦ, і служба бяспекі прэзідэнта, так называемого. Вось, і яны будуць таксама ахоўваць грамадскі парадак, можна так сказаць, і наглядаць за тым, каб нічога не здарылася і не перашкодзіла правесці гэта вельмі важнае для іх мерапрыемства. Як зазначае Александр Азараў, акрамя сталічнай міліцыі, разам з дэлегатамі з рэгіёнаў у якасці асабістай аховы камандзіруюць і мясцовых сілавікоў. Падчас такіх мерапрыемстваў спыняецца звычайная праца міліцыі, і будуць выконвацца толькі такія надзвычайныя іх абавязкі. Гэта будзе влияць таксама на раскрыццё злачыннасці, злачынстваў там на тэрыторыі Мінска, ну і на тэрыторыі абласцей. Цягам 2 найбліжэйшых дзён УНС упершыню збярэцца як канстытуцыйны орган. Такі статус сход атрымаў пасля таго, як у пазамінулым годзе на даручэнне Лукашэнкі прынялі новую канстытуцыю. Таксама сход атрымаў шэраг паўнамоцтваў для кіравання краінай і магчымасць адхіляць асобаў, якія займаюць пасаду прэзідэнта. Александр Дегтяров, Белсат. Змяняем тэму. Увага, небяспека, усплёск захворванняў на адзёр і коклюш. Падае Міністэрства аховы здароўя, і ўзнікае пытанне, чаму хваробы, якія лічыліся амаль пераможанымі, вярнуліся ў нашу краіну. І што цяпер рабіць? Кацярына Гардзеева. У Беларусі часцей выяўляюць небяспечныя хваробы, якія лічыліся амаль пераможанымі. Хворых на адзёр і коклюш у краіне становіцца ўсё больш. За пэўны перыяд назапашваецца колькасць асобаў, якія не прайшлі вакцынацыі, і якраз яны спрыяюць узнікненню такіх выбухаў. Але калі з года ў год падтрымліваць патрэбны ўзровень вакцынацыі 95% і вышэй, то такой цыклічнасці не адбываецца, і выпадкаў адру ў выглядзе выбухаў не будзе адзначацца. Дактары адзначаюць, што лекаваць адзёр зрабілася цяжэй. Вірус мутуе і робіцца устойлівы да антыбіётыкаў. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя, цягам апошніх 3 гадоў колькасць смерцяў ад гэтай хваробы ў свеце павялічылася на 43%. Опасность кори в том, что это высококонтагиозное заболевание, то есть заболевание, которое очень легко распространяется воздушно-капельным путем. Грубо говоря, это если заболеет один человек в подъезде многоэтажного дома,
то есть риск заражения всех жителей в данном подъезде, если они, конечно же, не вакцинированы против кори. Паводле Мінздароўя, з пачатку года заразіліся 204 беларусы. Траціна пацыентаў завезла вірус з Расіі. Там колькасць хворых за 2 гады павялічылася ажно ў 288 разоў. Занепакоенасць у айчынных медыкаў выклікае і сітуацыя з коклюшам. Спачатку сімптомы хваробы нагадваюць звычайную прастуду. Таму шмат пацыентаў звяртаюцца да дактароў, калі вірус ужо замацаваўся ў арганізме. В чем серьезность болезни? Что коклюшный токсин, действуя на дыхательный центр, вводит его в парабиоз, в остановку. И наступает, на медицинском языке называется апноэ, остановка дыхания. Вот тут скорую вызвать уже не успеваешь никак. Як і ў выпадку з адром, распаўсюд коклюшу звязаны са зніжэннем агульнага ўзроўня вакцынацыі. Сярод прычынаў з'явы нежаданне пацыентаў прышчапляцца расійскую вакцыною. Расійская вакцына, так званая КДС, яна на самай справе часта пераносіцца цяжка. Лихоманка, боли, такое, плямы чырвоныя вместе инъекции, ну, короче, такое. Ранее замест АКДС можна было паставіць вакцыны бельгійскай вытворчасці Інфанрикс і Інфанрикс Гекса, але цяпер знайсці іх у Беларусі складана. Ужо праблемы пачаліся так года з 20-21, што былі такія затрымкі з іх пастаўкамі. Ну, фірмы не хочуць супрацоўваць з беларускімі владамі. Калі ёсць грошы, то замест расійскай вакцыны на платнай аснове можна прышчапіцца французскім прэпаратам Вексаксін ці канадскім адасэлам. У сталічных клініках за гэта трэба заплаціць 168 ці 105 рублёў адпаведна. Кацярына Гардзеева, Белсат.